Прарасійская актывістка скардзіцца на беларусаў, бо народ не ўспрымае пабедабесие. Урад адмовіўся выканаць патрабаванні АЗС, скасаваць рэгуляванне цэнаў, а Пуціна абвінавачвае захад, маўляў, не ведаюць, як спыніць вайну ва ўкраіне. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, запрашаю на скарот навінаў. Раздача георгиевских стужак пайшла не паводле плану. Прарасійская актывістка Эльвіра Мерсалімова паскардзілася ў сеціве, што падчас святкавання Дня перамогі ў Віцебску не ўсе з захапленнем рэагавалі на чорна-памаранчавую атрыбутыку. Яна напісала, што бралі б нават і дзеці, калі б ім не перашкаджалі, цытата, выхавальнікі. Не, у нас под форму ленточки не подходят. Ну как это, ленточка? Чтобы не одну войну воевали? Мы воевали, Женщина. я не спорю, но эти у что? нас другой атрибут. Тым часам у тым жа Віцебску прарасійскім актывістам удалося правесці бессмяротны полк, далучыўшы сваю калону да афіцыйнай акцыі «Беларусь памятае». Гэткія шэсці прайшлі і ў іншых абласных цэнтраў з удзелам працаўнікоў рэгіянальных аддзяленняў расійскай амбасады да расійскіх дамоў. У Менску сёлета ўлады шэсця бессмяротнага палка не дазволілі. А вось раздачу бясплатнага пачастунку падчас святкавання 9 траўня людзі наадварот сустрэлі з вялікай цікаўнасцю. Нават дождж не стаў перашкодай для чэргаў па салдацкую кашу. Аднак каментатары пад відэаролікамі ахвоты паесці бясплатна не ацанілі. Гэтак у гарадскім парку маладзечна чарга па кашу з тушанінаю расцягнулася на шмат метраў. Пры гэтым большасць карыстальнікаў сецева ў каментарах выказала здзіўленне гэткім марнаваннем свайго часу. Хтосьці назваў такі збор людзей чаргою пад дармаўшчыну. А адзін з каментатараў звярнуў увагу, што адна бабуля ў Валожыне прыйшла па такую кашу з 5-літровым вядром. Узяць бясплатны пачастунак людзі збіраліся і ў Барысаве, і ў Стоўбцах. У Менску ж раздачу салдацкай кашы хацеў зладзіць новы гастрабар «Лямпа» на Кастрычніцкай вуліцы, аднак падпісальнікі ўстановы ў сацыяльных сетках ідэю не ацанілі. Таму за некалькі гадзінаў да анансаванай акцыі бар усё ж пастанавіў яе адмяніць. Пуцін нібыта гатовы да дыялогу з еўрапейскім звязам, калі супольнасць будзе прадстаўляць чалавек, які, цытата, не казаў брыдотаў на адрас Масквы. Паводле кіраўніка Расіі, для яго найлепшым кандыдатам для такой ролі ёсць Герхард Шрэдер, былы канцлер Нямецчыны, а пазней старшыня камітэту акцыянераў паўночнай плыні і кіраўнік Роснефці. Да таго ж агрэсара абвінаваціў захад у тым, што той нібыта ніяк не можа спыніць вайну. Начали раскручивать противостояние с Россией, которое продолжается до сих пор. Я думаю, что дело идет к завершению, но все-таки это серьезная вещь. Ждали сокрушительного поражения России, мы хорошо знаем, крушения государственности в течение нескольких месяцев. Не получается. А потом уже залезли в эту клею и вылезти из нее никак не могут. Поўнамаштабная агрэсія Расіі супраць Украіны працягваецца 5-й год. Першапачаткова маскоўская прапаганда разлічвала на ўзяцце Кіева за 3 дні і правядзенне параду на Хрышчатыку. Тым часам напярэдадні ў Маскве ўпершыню прайшоў парад без наземнай вайсковай тэхнікі. Раней прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі афіцыйна выдаў указ з дазволам правесці парад у Маскве, спасылаючыся на, цытата, шматлікія просьбы з гуманітарнай мэтай, акрэсленай у перамовах амерыканскім бокам. І ў працяг тэмы сучаснай вайны. На 9 траўня Лукашенка пажадаў украінцам міру. Тым часам беларускія кампаніі за апошнія 2 гады падвоілі пастаўкі расійскай ваеннай прамысловасці, сцвярджае беларускі расследавальніцкі цэнтр. Паводле журналістаў, гаворка пра кантракты больш як на $1 мільярд. У адмысловым матэрыяле называюцца канкрэтныя фірмы, якія пастаўляюць у Расію оптыку, электроніку, шасі для ракетных комплексаў ды іншыя складнікі для танкаў і зброі. Залежнасць расійскай арміі ад беларускіх прадпрыемстваў у асобных кірунках дасягае 80-90%. У працы задзейнічана каля 40 000 чалавек. Пры гэтым некаторыя з гэтых кампаніяў працягваюць атрымліваць заходнія дэталі праз пасярэднікаў. Пры гэтым вырабляецца беларуская прадукцыя для расійскага ВПК, у тым ліку з удзелам падсанкцыйнага заходняга абсталявання і запчастак. Беларускія фірмы з нашага спісу працягваюць атрымліваць кампаненты заходняй вытворчасці праз расійскіх пасярэднікаў. Нямецкія прыборы для электрычных і хімічных замераў, швейцарскія электрарухавікі і генератары, брытанскія мікрасхемы і вылічальныя машыны, італьянскія і амерыканскія дэталі.
На момент выхаду расследавання нам удалося знайсці такіх паставак на 800 тысячаў долараў. Чыноўнікі адмовіліся адмяніць дзяржаўнае рэгуляванне цэнаў на спажывецкія тавары. Раней з адпаведнай просьбай звярнуліся прадстаўнікі буйных сетак АЗС. Напярэдадні, у святочны дзень 9 траўня, пытанне абмяркоўвалі ў Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Як распавялі ў ведамстве, гаворка ішла пра пастанову нумар 713. У Марх прыбылі прадстаўнікі Велнафтахіму і сетак аўтазаправачных станцыяў А100 АЗС, Газпрамнафта, Белнафтапрадукт, Лукойл, Татбелнафтапрадукт. У выніку абмеркавання прапанову адмяніць пастанову не падтрымала большасць удзельнікаў сустрэчы, сцвярджае міністэрства. А тым часам Мінінфарм дабралася да сацыяльнай сеткі Threads. Орган на сваім сайце папоўніў свой спіс так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. Туды дадалі 23 аккаунты ў Threads журналістаў, публічных асобаў, праваабарончых структураў і медыяў, якія 5 траўня прызнаў, цытата, экстрэмісцкай інфармацыйнай прадукцыяй суд партызанскага раёну Менску. Сярод іх аккаунты кіраўніцы Белсату Аліны Коўшык, былога палітвязня Міколы Дзядка і праваабарончага цэнтру «Вясна». Украінскія адмыслоўцы працягваюць ліквідацыю буйнога пажару ў чарнобыльскай зоне адчужэння. Дзяржаўная служба надзвычайных сітуацыяў паведаміла, што агонь ужо прайшоў 1200 гектараў. Яго распаўсюду спрыяе засушлівае надвор'е ды моцныя парывы ветру. А ва ўкраінскай дзяржаўнай інспекцыі ядравага рэгулявання паведамілі, што ад пажару ў паветры вырасла канцэнтрацыя цэзію-137. Пры гэтым эксперты супакойваюць, што пагрозы для жыхароў пакуль няма. Паказнікі цэзію-137 спробаў паветра, адабраных на адлегласці 30-150 метраў ад асяродкаў гарэння, былі вышэйшыя за звычайныя ўзроўні для зоны адчужэння, але яны застаюцца значна ніжэйшымі за максімальнай дапушчальнай нормы радыяцыйнай бяспекі, адзначылі ў ведамстве. Днямі чыноўнікі з гомельскага аблвыканкаму паведамлялі, што радыяцыйны фон у населеных пунктах паблізу мяжы з Украінай не павысіўся. Круізны лайнер, на якім зафіксавалі гантавірус «Андес», прыбыў да іспанскага вострава Тэнерыфе. Пасажыраў маюць высадзіць здалёк ад жылых раёнаў у прамысловым порце Гранадылля. Напярэдадні працаўнікі докаў пратэставалі ля будынку мясцовага парламенту. На востраў прыбыў кіраўнік Сусветнай арганізацыі здароўя, які запэўніў, гантавірус гэта не ковід. Гэтая заклапочанасць цалкам абгрунтаваная, бо ўсе мы прайшлі праз ковід, асабліва ў 2020 годзе. І гэтая траўма ўсё яшчэ застаецца ў нашай памяці. Таму ў людзей будуць пытанні, будуць хваляванні. І менавіта гэта я спрабую закрануць у сваім пасланні жыхарам Тэнерыфы. Мы вас чуем, мы вас разумеем. Раней на нідэрландскім караблі МВ «Гондыюш» сярод пасажыраў выявілі гантавірус «Андес». Загінулі 3, яшчэ 8 асобаў захварэлі. Агулам на круізным лайнеры было 147 чалавек з 23 краінаў. Гантавірус упершыню зафіксавалі ў 1970-е гады ў паўднёвай Карэі. Ім была заражаная мыш. Захворванне можа выклікаць праблемы з лёгкімі і ныркамі. Паводле медыкаў, вірус «Андес» сустракаецца вельмі рэдка і перадаецца іншым людзям толькі пры вельмі шчыльным кантакце. Спадарства, калі вы глядзіце нас у Ютьюбе, стаўце ўпадабанні і пакідайце каментары, памятаючы пра захады бяспекі. Яшчэ больш навінаў чытайце на сайце welsat.eu і ў нашых сацыяльных сетках. Дзякую, што застаецеся з намі. Зычу ўсім добрай нядзелі.